Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. У Палату прадстаўнікоў прыступіў чарговы новы законапраект. Цалкам назва яго гучыць аб зменах і дапаўненнях у закон аб СМІ. Ну, вось распрацавала адпаведна, я так разумею, Міністэрства інфармацыі, профільная установа, пэўныя змены ў закон аб СМІ, якія выклікалі даволі вялікі шум і абмеркаванне, спрэчкі, не толькі, прычым, сярод журналістаў, якія, бо закон закране іх, але і сярод звычайных карыстальнікаў і сацыяльных сетак, і тых, хто любіць пакідаць каментары на розных форумаў, таму што гэты закон, гэтыя праўкі, магчыма, і іх закрануць вельмі канкрэтна. Пра тое, як могуць закрануць усіх нас гэтыя прапанаваныя праўкі ў закон аб СМІ, гаворым сёння са старшынёй Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэем Бастунцом. Добрый дзень, Андрей. Добрый дзень, вітаю ўсіх. Андрей, давайте вот, может быть, адразу коротко, все ж таки, паколькі спрэчак вельмі шмат, адныя кажуць, што гэта наступ на свабоду слова, што гэта драконаўскі закон, другія кажуць, да, все нормально, наадварот, вот парадак навядуць і гэтак далей. Все ж таки, добрыя ці дрэнныя праўкі прапанаваныя? Ну, я не стаў бы такими тэрмінамі зараз аперировать, бо гэта можа быць ўсё скарэктавана практыкай прымянення заканадаўства. Мы самі ведаем, што сёння практыка прымянення закона, яна прэвалюе над, умоўна кажучы, самім заканадаўствам. Таму гэта пункт першы. Пункт другі, што пакуль што ёсць магчымасць унесці пэўныя змены і скарэктаваць пэўныя нормы вось гэтага тыя нормы, якія прапануюцца ўнесці у заканадаўства. Дарэчы, я вот адразу пераб'ю і перадам такую вот прапанову далучыцца да абмеркавання і, можа быць, паляпшэння гэтага законапраекта. Учора размаўляў са старшынёй камісіі па правах чалавека і сродках масавай інфармацыі Палаты прадстаўнікоў спадаром Наумовічам, і ён сказаў, што да, і вот Баш у тым ліку хай далучаюцца, прыносяць прапановы свае і будзем іх абмяркоўваць, магчыма, нават улічаць. А вот, дарэчы, ёсць у практыцы, каб улічвалі? Ёсць у практыцы, каб улічвалі, і калі уносіліся, калі прымаўся закон з 2008 году, закон аб сродках масавай інфармацыі, яго новая рэдакцыя, каля 8-9 паправак Бажу былі улічаныя, і сярод іх былі і дастаткова прынцыповыя папраўкі, і мы таксама, зразумела, мы рыхтуем зараз свае заўвагі па гэтаму законапраекту. Да панядзелка мы іх прадставім у Палату прадстаўнікоў, бо менавіта гэты тэрмін нам вызначаны як скрайні. Зразумела, што гэта тэрмін вельмі невялікі, мы не можам звярнуцца і атрымаць экспертызу ад, напрыклад, ад прадстаўніка АБСЕ па пытаннях свабоды медыа, хаця мы ўжо з офісам размаўлялі на гэты конт, ад іншых арганізацый, устаноў, але мы падрыхтуем гэтыя змены і накіруем іх і ў Палату прадстаўнікоў, і спадзяюся, што і з міністрам інфармацыі будзе магчымасць абмеркаваць гэта ўжо на гэтым тыдні, гэтыя пытанні. Андрей, а можно вот я перабью, и может быть такое, я не ведаю, для наших законодаўцаў такое пытанне падасца, ну не ведаю, радыкальным, але ўсё ж таки, а навошта ён патрэбны, гэты закон аб СМІ? Вот ёсць у нас адміністрацыйны кодекс, ёсць крымінальны кодекс, мы жывем, дзейнічаем, робім сваю працу, парушылі нешта. Калі ласка, ёсць адміністрацыйны кодекс, звяртайцеся ў суд і праз суд прыцягвайце журналістаў ці СМІ да адказнасці. Ну, я бы нават сказаў, што яшчэ і грамадзянскі кодекс, і па вялікім рахунку ўсе пытанні, якія ўзнікаюць з медыа, яны мусяць вырашацца не ў адміністрацыйным
адміністратыўным парадку, ці не ў крымінальным, не дай Боже, а у грамадзянскім парадку, калі кожны з бакоў можа свае аргументы прыводзіць і аспрэчваць іх. І гэты парадак існуе. Так, таму пытанне гэтае слушнае. І адпаведна мы прыходзім да высновы, што гэты закон аб СМІ менавіта патрэбны толькі для таго, каб у нечым СМІ абмяжоўваць. Прыкладна так, да. Менавіта гэты закон, той, што тычыцца адказнасці, ён усталёўвае дадатковыя адказнасць для медыяў, тую адказнасць, якая не ўпісваецца не прапісана ў грамадзянскім кодексе, у кодексе об адміністрацыйных правапарушэннях, крымінальным. Гэта дадатковая адказнасць для медыяў, але ён не толькі адказнасць прапісвае, ён прапісвае, зразумела, і правы журналістаў, правы медыяў. Таму у нашай традыцыі зразумела, чаму ён існуе. Гэтыя праўкі, у мяне склалася такое ўражанне, яны спатрэбіліся для таго, што дзяржава нарэшце саспела для таго, каб адрэгуляваць інтэрнэт. Менавіта так. Дзяржава саспела. Першыя такія сістэмныя акты ў гэтым накірунку яны былі прынятыя яшчэ ў 2010 годзе. Гэта быў указ прэзідэнта, які па сёння дзейнічае. Зараз больш глобальна гэта ўсё спрабуюць взять под контроль, калі казаць наўпрост, взять под контроль сродкі масавай інфармацыі і, вяртаючыся да мінулага пытання, навошта ён патрэбны. Таму што тых мераў адказнасці, якія прадугледжаны дзеючым заканадаўствам адміністрацыйным, крымінальным, грамадзянскім, не хапае, як уяўляецца нашым заканадаўцам, для таго, каб трымаць пад кантролем медыасферу ў інтэрнэце. І вось таму гэтыя дадатковыя нормы кантролю за распаўсюдам інфармацыі ў сеціве, яны і ўводзяцца ў гэты закон. Але глядзіце, што в прынцыпе дрэннага ў тым, што зараз даецца магчымасць інтэрнэт СМИ, мы их называем интернет-СМИ, там интернет-порталы, интернет-ресурсы, тому же самому Тутбаю, самому великому ресурсу зарегистрироваться як СМИ. Бо на сённяшні дзень, скажем, у адпаведнасці з дзеючым законам аб СМИ, журналістаў Тутбая могуць на ўсіх законных падставах не пускаць на той же самый парламент, не пускать на пресс-конференции, не аккредитовывать при нейких там сустрэчах, просто выдалить и все. Зараз они зарегиструются на добраахвотной, як кажут, так сказать, подставе, и будут иметь их журналисты те же самые правы, что и журналисты іншых аккредитованных СМИ. Так, гэта цудоўна, але ёсць але сама логіка нават не гэтага законопроекта, а беларускага заканадаўства, яна перавернута. Гэта такая перавернутая сістэма каардынатаў. Размаўляюць, абмяркоўвалі ўжо даўно пытанне, ці трэба рэгістраваць інтэрнэт-медыа у тым самым парадку, як і друкаваныя медыа. Насамрэч пытанне мусіць інакш ставіцца. А навошта наогул трэба рэгістрацыя друкаваных медыа? Ва ўсім свеце, дэмакратычным свеце, зразумела, гэта расцэньваецца як абмежаванне свабоды выказвання, прычым неабгрунтаванае абмежаванне свабоды выказвання. У нас гэта застаецца, а зараз у гэтую самую пракрустава ложа спрабуюць яшчэ і усунуць і інтэрнэт-медыа. Тутбай пройдзе рэгістрацыю, ніякіх сумневаў. Яшчэ нейкія рэсурсы і рэдакцыі, якіх працуюць як юрыдычныя асобы, але 99 са 100 інтэрнэт-рэсурсаў проста не змогуць прайсці гэтую рэгістрацыю, калі яна будзе адбывацца ў тым выглядзе, які існуе сёння. Каго вы маеце на ўвазе? Напрыклад, працуе сабе Тутбай. Ён пройдзе рэгістрацыю. Працуе, да прыкладу, Белпартызан.
Белпартызан не пройдзе, і не толькі таму, што у яго былі ўжо пэўныя праблемы з Міністэрствам інфармацыі, і не толькі таму, што да яго будзе такое асобныя адносіны будуць, а просто таму, што для таго, каб зарэгістравацца ў якасці сродка масавай інфармацыі, ізноў кажу, па сённяшнім палажэнням, трэба, каб рэдакцыя была юрыдычнай асобай, першае. Другое, каб рэдакцыя месцілася ў нежылым фондзе, офіснае памяшканне. І трэцяе, каб рэдактар, галоўны рэдактар медыа меў 5 гадоў стажу, працоўнага стажу на кіруючых пасадах у медыагаліне. І далёка не ўсе, мякка кажучы, інтэрнэт-рэсурсы змогуць гэтыя 3 патрабаванні выканаць. Тым не менш, ну, ўжо, як кажуць, маем тое, што маем, і ў межах таго, што мы маем, таксама я ўжо такім выступаю адвакатам д'ябла, але тым не менш шукаю добрае. Раней, ну, па дзеючым заканадаўстве, што мы мелі? Захацела, там, вырашыла Міністэрства інфармацыі абмежаваць доступ да таго ж самага Белпартызана, ці там да Куку.орг, як у свой час было, ці там да Харты, ці да каго-небудзь яшчэ. Яна ўзяла і абмежавала, там, за 5 хвілінаў вырашылі пытанні. Зараз, калі гэтыя парталы становяцца інтэрнэт-СМІ, дачыненні да іх дзейнічае тое ж самае заканадаўства, практыка, як да, скажем, той же самай газеты афіцыйнай. А вось, на жаль, не. Ім павінна быць 2 папярэджання цягам года. Не, на жаль, не. Агульны парадак тут для друкаваных. У тым-то і праблема, што тыя самыя абавязкі, якія маюць друкаваныя медыа, яны ускладаюцца і на інтэрнэт-рэсурсы, але спыніць іх дзейнасць, заблакаваць іх і наогул анулировать іх пасведчанне аб рэгістрацыі значна прасцей. Не патрэбна 2 папярэджанняў, дастаткова, напрыклад, выкарыстання інтэрнэт-рэсурса для ажыццяўлення забароненай заканадаўчымі актамі Беларусі дзейнасці. Усё па вырашэнню Мінінфарма. Таксама без суда, без гэтых 2 папярэджанняў. Без следства і без папярэджанняў. Так, а як жа ж такая роўнасць правоў СМІ? Роўнасць правоў СМІ... То есть мы как бы роўныя, абавязкі роўныя, але правы не роўныя. Гэта дэкларацыя, роўнасць правоў СМІ, не было і раней, яе не будзе і потым, гэта цалкам зразумела, і гэта не залежыць ад формы распаўсюду масавай інфармацыі, але калі сказаць дакладна, то рэгуляванне дзейнасці інтэрнэт-медыа больш жорсткае, чым, напрыклад, друкаваных. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, і ў ім бярэ ўдзел старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец. Абмяркоўваем праўкі ў закон аб СМІ, якія паступілі з Мінінфарма ў палату прадстаўнікоў. Што ж, гэта ўсё ж такі чарговы наступ на свабоду слова ці добраўпарадкаванне медыйнай сферы Беларусі. З вами Зміцер Лукашук. Слухайце далейшую нашу размову. Пагаворым пра абавязкі і адказнасці блогераў, а таксама каментатараў на форумах. Сумные дни бывали, ходил я нібито старый, по районе дожди обяцали, а простые танки пошли, и сумные дни, горелки смердят вечеры, а дышу я зусім ненадолго. Шукай тебе моя воля, шукай тебе моя воля, шукай тебе моя воля. Ага.
рублях даляры хавалі. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Мінску на прадпрыемстве «Малочны гасцінец» на партызанскім праспекце адбылася ўцечка аміяку. Гэта адбылося пасля 11-й гадзіны раніцы сёння. Мяркуецца, што прычына здарэння – пашкоджання сальніка аміячнага кампрэсара. Работнікі прадпрыемства панізілі ціск у кампрэсары і адключылі яго ў памяшканне, спрацавала сістэма арашэння. У 13:42 працы выратаваўчыя скончыліся. Ратавальнікі сцвярджаюць, што перавышэнне гранічна дапушчальнай канцэнтрацыі толькі ў памяшчанні. Каля кампрэсара ў 10 разоў, у цэху ў 2,5 разоў. Людзі не пацярпелі, здарэнне не паўплывала на працу прадпрыемства. У Маскве загарэўся гандлёвы цэнтр «Персей» для дзяцей. З будынка эвакуявалі каля 300 чалавек. Адзін загінуў. Гэта супрацоўнік гандлёвага цэнтру, які памёр ад апёкаў у машыне хуткай дапамогі. Яшчэ пацярпелі 3 ратавальнікаў. Пажар атрымаў другі падвышаны ўзровень складанасці. Суддзя Маскоўскага раёна Мінска Вольга Гусакова адмовіла фігурантам справы патрыёта ў выплаце маральнай кампенсацыі. Хлопцы будуць падаваць на перасуд, пра гэта заявіў Сергей Стрыбульскі. Так, мы далей будем скарживать, конечно же, это решение. Это уже будет зараз городским, далей, поведно, уже у вышэйшым. Было бачно, что для суддзі это решение было нелегким, было бачно, что она прымала, по яе паводзінах, было бачно, что она прымала это решение, хутчэй за ўсё па загадзе. Светлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках, Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Сёння мы разам са старшынёй Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэем Бастунцом абмяркоўваем прапанаваныя дэпутатам парламента праўкі ў закон аб СМІ. Спадар Андрэй, вось я чытаю меркаванне уладальніка портала Тутбай, у тым ліку Юрыя Зісера, які сцвярджае, што, маўляў, для абмеркавання, што маўляў, газетчыкі, якія зараз працуюць у Міністэрстве інфармацыі, не разумеюць, што змена крыніцы інфармацыі альбо месца для абмеркавання навін з беларускага на замежнае ажыццяўляецца карыстальнікам у адзін клік без усялякага дазволу дзяржавы і цалкам бясплатна. А што выклікала такую рэакцыю спадара Зісера? Прычым тут пераход чытачоў, спажыўцоў інфармацыі з беларускіх на замежныя крыніцы інфармацыі? Законопроект прадугледжвае абавязак уладальніку інтэрнэт-рэсурсаў праводзіць ідэнтыфікацыю карыстальніку інтэрнэт-рэсурсаў і кантраляваць каментары, абавязковую мадэрацыю гэтых каментароў. І зразумела, што гэтыя палажэнні могуць выклікаць тое, што людзі пойдуць абмяркоўваць тыя ці іншыя навіны на іншыя пляцоўкі, там, дзе ім не трэба будзе паказваць, умоўна кажучы, пашпарт. Але, то есть, атрымліваецца так, што вось зараз я заходжу, там, гляжу які-небудзь матэрыял на сайце, чытаю, хачу ад яго адкаменціць, мне трэба там неяк назвацца, я просто пішу там Бульбаш 99 і магу пісаць, а зараз я павінен як там свае пашпартныя звесткі пакінуць буду, ці што? Гэты парадак яшчэ будзе выпрацаваны, калі будуць прынятыя папраўкі ў закон. Гэты парадак будзе выпрацаваны цягам паўгоду Саветам міністраў. Таму якой будзе гэты парадак, пакуль што цяжка сказаць, магчыма пакінуць свой нумар тэлефона і гэтак далей. Но я думаю, што будзе нешта накшталт таго, што адбываецца з Wi-Fi у
агульных зонах карыстання, ну, умоўна кажучы, у аэрапорце, напрыклад. То есть трэба пакінуць свой нумар тэлефона, табе прыйдзе нейкі там код доступа, ты ўводзіш і тады толькі можаш неяк... Магчыма так, магчыма нейкі іншы будзе варыянт ідэнтыфікацыі, але вось сам прынцып прапісаны. Але ж гэта дазволіць зрабіць што? Вот як любіць выказвацца той же самы Александр Лукашенко пра інтэрнэт, што это памыйка. Ну дык во не будзе памыйкі на форумах. Памыйка будзе на іншых форумах, але ж справа не ў тым, сам тэрмін памыйка мне нешта нагадвае вось гэтую гісторыю, калі падчас клуба рэдактароў, калі я не памыляюся, там яго удзельнікі казалі, што ў іх увесь час у інтэрнэце з'яўляецца парнаграфічныя нейкія там рэкламы. Яны просто не разумелі таго, што яны самі сябе тут і выкрылі, бо гэта значыць, што ці яны, ці тыя, хто карыстаецца іх кампутарам, уводзілі запыты, якія потым пачалі выходзіць уже ў іх на экране. Таму, калі ў кагосьці гэта памыйка, гэта проста дае магчымасць падумаць над тым, што ён шукае ў інтэрнэце. Куды ён сам лазіць? Ну, як колькі цікавага пра удзельнікаў клуба рэдактароў, так вот можна даведацца. Тым не менш, вот... Добра, як яно будзе з гэтымі каментарамі, паглядзім. Магчыма, ўсё ж такі да гэтага не дойдзе, а вось яшчэ шмат... А ведаеш, я думаю, што дойдзе. Я думаю, што менавіта гэта была тая самая кропка, тая самая кропля апошняя, якая і стала падставай для таго, каб распрацаваць гэты законапраект на 19 старонках. Я думаю, што менавіта барацьба супраць каментароў гэта было самая сутнасць гэтага праекту. Ну вось, дакаментаваліся, як кажуць. Добра, яшчэ адзін момант. Што чакае блогераў? Ці прапісаны іх неяк статус, ці можа які-небудзь папулярны блогер, які мае там тысячы, сотні тысяч, мільёны падпісчыкаў, зарэгістравацца нейкім чынам, стаць тым же самым СМІ? Зразумела, ніякіх праблемаў, акрамя таго, аб чым я ўжо казаў, што ён мусіць будзе зарэгістраваць юрыдычную асобу, якая будзе выконваць функцыі рэдакцыі сродка масавай інфармацыі, сеткавага выдання, як гэта зараз будзе называцца у датычна онлайн-медыяў, і зняць офіс у нежылым памяшканні і знайсці рэдактара, ці самому недзе там знайсці даведку, што ён мае 5 гадоў стажу працы на кіруючых пасадах у галіне медыяў, і ўсё, і будзе ўжо працаваць, але гэта ўжо будзе не блогер Іваноў, а гэта будзе там, умоўна кажучы, унітарнае прадпрыемства Іванов ІК. Добра, а чалавек вырашыў не рэгістравацца ў якасці СМІ, таму што навошта некаму блогеру, груба кажучы, ўсё ж такі гэтыя ўсе галаўныя болі з рэгістрацыяй, памяшканнямі і гэтак далей. Тым не менш, я гляджу, што правоў ад гэтага у блогера ніякіх не з'яўляецца, застаецца, як і было, але абавязкі яго прапісаныя ўсё адно ў гэтым законе. Так, тут дастаткова дзіўна выглядае тое, што сам закон распаўсюджваецца не толькі на тыя рэсурсы, якія будуць рэгістраваны ў якасці сродкаў масавай інфармацыі, але і на ўсе астатнія рэсурсы таксама. Гэта нават супярэчыць яго назве закон аб сродках масавай інфармацыі, але не толькі сродкаў масавай інфармацыі, а і карпаратыўных сайтаў, і, дарэчы, і сацыяльных сетак, і блогераў і гэтак далей. І так, яны, тыя, хто не зарэгіструюцца ў якасці медыяў, яны будуць мець тыя самыя абавязкі, на іх будзе распаўсюджвацца тая самая адказнасць, тыя самыя санкцыі, як і на медыяў, але пры гэтым яны не атрымаюць правоў медыяў на акрэдытацыю, напрыклад, на тое, каб тое, што недавно было, прысутнічаць на масавых акцыях у якасці журналіста.
яны супрацоўнікі такіх медыяў не змогуць там працаваць легальна. Ну, хаця і сёння тая самая сітуацыя па вялікім рахунку, але тут гэта ўжо жорстка зафіксавана ў заканадаўстве. Прагучала такая фраза адрэгуляваць і сацыяльныя сеткі. Якім чынам яны вот, калі што-небудзь не спадабаецца, адрэгулююць, выбачайце, Марка Цукерберга? Самого слова сацыяльныя сеткі ў законапраекце няма. І таму можна толькі думаць, якім чынам гэта будзе ажыццяўляцца рэгуляванне іх. Але ёсць норма пра тое, што калі Міністэрства інфармацыі не можа заблакаваць частку інтэрнэт-рэсурса, грубо кажучы, маю старонку ў Фейсбуку, старонку ў Фейсбуку, то яно можа прыняць меры для того, каб абмежаваць доступ да ўсяго інтэрнэт-рэсурса. Што будзе пад гэтым успрымацца, ці будзе тут праходзіць Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, гэта незразумела, але закон такую магчымасць, законапраект такую магчымасць уводзіць. Я вот, дарэчы, з гэтай нагоды не магу не працытаваць яшчэ раз спадара Юрыя Зісера. Папраўкі з пункту гледжання ўзмацнення жорсткасці мелі б сэнс, калі б яны суправаджаліся фільтраваннем замежных навінавых сайтаў і сацыяльных сетках. Хачу пабачыць, як Мінінфарм зафільтруе ленту.ру альбо Mail.ru, УКонтакце ці Facebook, ды хоць бы беларускі спутнік, як адрэагуюць Захад і Расія. Вот сапраўды, вот як, да прыкладу, нашумелая артыкул пра бацькавых нацыстаў на ленце.ру. Вот добрая падстава іх зафільтраваць. І што і як? Вот у адпаведнасці з гэтым. У адпаведнасці з законам няма ніякай розніцы. Там беларускі гэта інтэрнэт-рэсурс, ці расійскі, ці знаходзіцца ў нейкай іншай даменнай зоне. Міністэрства інфармацыі можа даслаць там патрабаванне ці папярэджанне гэтаму рэсурсу. І калі яны яго не выканаюць, то прыняць уже меры па блакаванню. Можа заблакаваць нават і без папярэджання, як я ўжо таксама казаў. Але гаворка ідзе пра тое, што як на гэтае патрабаванне будуць рэагаваць лента.ру, і тое, што дзяржава можа заблакаваць замежны рэсурс расійскі, але наўрад ці будзе гэта рабіць, сведчыць, напрыклад, справа Рэгнума. Мы ведаем, што журналісты, аўтары гэтага Рэгнума больш за год былі ў турме, былі заблакаваныя ад волі, але тыя матэрыялы, якія сталі падставай для гэтага, яны адкрываліся спакойна ў Беларусі, бо дзеянняў па блакаванню ці то сайта Рэгнум, ці то канкрэтных матэрыялаў дзяржава не прыняла. А калі і прынимала, дык расійскі орган сказаў, што не, тут няма парушэнняў, яны не знайшлі. Добра, яшчэ адно пытанне, якое хацелася б абмеркаваць. Штрафы. Я так разумею, за парушэнні прадугледжаныя штрафы не толькі зарэгістраваным СМІ, не толькі тым, хто не зарэгіструецца як СМІ, а будзе дзейнічаць як інтэрнэт-рэсурс, але і блогерам. Да, гэта яшчэ адно такое, яшчэ адна навела гэтага заканадаўства. Дарэчы, папраўкі будуць уносіцца не толькі ў закон аб сродках масавай інфармацыі, а, напрыклад, у кодекс аб адміністрацыйных правапарушэннях, у той самы артыкул 22.9, пра які апошнім часам мы размаўляем, па якому прыцягваюць да адказнасці журналістаў-фрылансераў за працу без акрэдытацыі, але замест таго, каб змяніць тую норму, якая выклікае такое абмеркаванне і пратэсты, уводзяцца яшчэ іншыя нормы. Пры гэтым зноў-такі супярэчнасць. Артыкул называецца «Парушэнне заканадаўства аб сродках масавай інфармацыі», але ў яго ўводзіцца пункт, які не тычыцца наўпрост сродкаў масавай інфармацыі. За распаўсюд уладальнікам інтэрнэт-рэсурса запісана наўпрост незарэгістраванага ў якасці сеткавага выдання, распаўсюд інфармацыі, якая забароненая, можа прыцягнуць за сабой штраф на фізічную асобу да 50 базовых велічыняў, а на юрыдычную асобу да 200
базовых велічыняў. Да? І пад гэта трапляюць і блогеры, і уладальнікі персанальных старонак і гэтак далей. Гэта наўпрост не тычыцца каментатару, бо тут гаворка ідзе пра уладальнікаў інтэрнэт-рэсурса, але не ведаю, як гэта будзе глядзець на, як гэта будзе тычыцца тых, хто мае свае старонкі ў сацыяльных сетках. Ну вот да, вот скажем, у мяне свая старонка ў Фейсбуку, я там нешта размясціў, што палічылася парушэннем, і што, мяне таксама пакараюць там 50 базовых? Вось гэтае пытанне, якое будзем яшчэ высветляць. Ну, яшчэ одно пытанне, якое вот таксама мяне вельмі закранула як журналіста. Да прыкладу, пазначана, што журналісты не маюць права пісаць, распаўсюджваць інфармацыю пра непаўнагадовых ахвяраў злачынства, ці, скажем, злачынцаў непаўнагадовых, а таксама паведамляць пра іх бацькоў, там, школу, дзе яны вучыліся, ну і гэтак далей. То есть ніякай інфармацыі даваць нельга. Ну, грубо кажучы, як загінула пад Маладзечна на бульбяным полі 8-класніца, дзяўчынка. Атрымліваецца, што пасля прыняцця у такім выглядзе гэтага закона СМІ не мелі права пісаць пра гэтае здарэнне, і ввогуле б тады пра яго ніхто не ведаў. Так, такая норма вводзіцца, але такую інфармацыю ўсё ж таки можна распаўсюджваць, але са згоды бацькоў ці іншых законных прадстаўнікоў непаўналетняга. Але, на мой погляд, гэта наогул тычыцца у першую чаргу этычных нормаў, якія уводзіць у закон не мае сэнсу. У нас насамрэч не так шмат інфармацыі, якая станавілася б такой, абмяркоўвалася б шырока ў грамадстве, якая тычыцца непаўнагадовых, але якая была, яна заўсёды, гэта былі насамрэч вельмі сур'ёзныя пытанні, якія тычацца і вось гэтага выпадку, гэтай трагедыі, якая адбылася на полі калгасным, ці то забойстве ў школе. Ну, гэта насамрэч вельмі сур'ёзныя пытанні, і, на мой погляд, тут заканадаўцы крыху перагибаюць палку, хаця пытанне гэта сур'ёзнае. Да. Ну, я так, як ужо сказаў Андрэй, я спадзяюся, што ўсё ж такі і БАШ, і іншыя зацікаўленыя асобы, прадстаўнікі тых жа самых онлайн-рэсурсаў, таго ж самага Тутбаю, прыйдуць да дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў, камісіі па СМІ са сваімі прапановамі, праўкамі, зменамі і гэтак далей. І самае галоўнае, што да іх меркавання прыслухаюцца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння ў нас в эфіры быў старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец. З вами працаваў у студыі Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўвалі прапанаваныя Мінінфармацыяй праўкі ў закон аб СМІ. Як выглядае, ўсё ж такі больш жорсткім хочуць зрабіць гэты закон, і будзе ён закранаць, калі прымуць у такім выглядзе, як ён ёсць, не толькі журналістаў, але і блогераў, і проста каментатараў на форумах. Дзякуй, слухайце Еўрарадыё.